Але мы развітваемся за гуртом Амарок, але за сядзібай мы не развітваемся. І зараз я запрашаю даваць гэтага жазла ўлады Алеся Снег. Алеся Снег, калі ласка. Можаш выбіраць любы мікрафон. Можаш вось гэты. Я гэты выберу. Выбірай гэты. У яго спяваў зміцер з гурта Амарока. Тым больш. Прывітанне, сябры. Як ужо прагучала, я Алеся Снег, пішу вершы і выступаю з імі. Люблю Беларусь, але не люблю мікрафоны. Ну, сёння я выступлю з мікрафонам. Хачу павіншаваць усіх вас з Новым годам, з калядамі і са старым Новым годам. Можаце сабе паплодзіраваць. А ты верыш у лёс, бачыш пялёс ткі тваёй рукі, пальцы – гэта промні сонца. Дзякую. Гэта кроценькі вяжвы, зараз будзе падаўжэй безмоўна. Мінаючы фігуры цені сцены, закрываючы далонню твае вочы, ты ўжываеш мяне ўнутрывенна, павелічваючы дозу, як ты хочаш, малюючы алоўкамі па целе. Твой чарговы позірк, як наркотык. Мы ідзем туды, куды мы так хацелі, каб адчуць каханне першы дотык. Паступова распранаюцца планеты, гэты свет ствараўся не пад нас. Тысячы пытанняў, хто я, дзе ты, і ў адказ на іх чакай свой час. Дзякую. Наступны верш называецца «Гэта не пра нас». Гэта будзе гісторыя, якая будзе зразумелая кожнаму з вас. Гэта не пра нас, але невядома з якой прычыны. Неба дыхае намі, а ўдыхнуць яго немагчыма. Гэта не пра нас. Мы ў кішэні хаваем уздыхі. Мы ў ветры іх забіваем, а вецер становіцца ціхі. Давай размаўляць шэптам. Вось так. Давай дарыць пацалункі. Вось так. Праз рукі. Ты хочаш чытаць мае думкі? Добра. Я прыкусваю вусны, калі гляджу на цябе, ты надуваеш шчокі ў адказ на гэта, і калі я бачу цябе ў сваім сне, я прашу, давай запомнім нашае лета. Вось гэта. Ведаеш, мне таксама цяжка, таксама складана заснуць, і нават з табой, бо на кожны ранак я бачу на кухні стікер. Сышла. І кожны раз у думках, а ці надоўга? І я малю Бога, каб наступны ранак я прачнуўся з табой. Падары мне світанак. Мы будзем размаўляць шэптам пра тое, што ў планах вяселля. І прызнавацца ў каханні, а потым разам шукаць адзенне. Я са свайго боку ложка шкарпэткі і майку, я іх заўжды кладу на ўскрайку. А ты толькі сукенку. Аднойчы так і было. Я не ведаю, што цябе змяніла. Мы ўсю ноч пакідалі цені на сценах, вырываючы вены ішлі ў перамены. А на ранак я прачнуўся ад вуснаў тваіх, што краналі мае. А я надуў шчокі ў адказ на гэта. Цяпер, на жаль, ты не снішся мне. І прашу, давай спынім нашае лета. Вось гэта. Дзякую. Дзякую, сябры. Дякую, Олесь.